1921 год. Эканоміка савецкай краіны пасля шматлікіх выпрабаванняў знаходзіцца амаль у руінах. Бальшавікі шукаюць шляхі яе аднаўлення. Іх рашэнне становіцца сенсацыяй не толькі ў краіне, але і за мяжой. Яшчэ ў снежні 1920 года яны рашуча былі супраць прапанову Троцкага аб адмене развёрсткі на частку прадуктаў. І вось цалкам замянілі яе натуральным падаткам. Цяжар, што ляжаў на сялянскіх гаспадарках, быў палегчаны напалову. Лішкі можна было прадаваць на рынку. Прыватных прадпрымальнікаў дапусцілі і ў прамысловасць. Гэта было названа новай эканамічнай палітыкай. Шматлікія рэкламныя аб'явы тавараў і паслуг, якія можна прачытаць у газетах пачатку 20-х гадоў мінулага стагоддзя, яскрава сведчаць. З прыняццем НЭПа пачала расці колькасць прадпрымальнікаў. Так, у 1926 годзе, згодна з перапісам насельніцтва БССР, у краіне іх налічвалася ажно каля 840 тысяч чалавек. Здавалася б, такое пашырэнне прыватнай ініцыятывы – зварот да так ненавіснага бальшавікам капіталізму. І ўсё ж сам таварыш Ленін казаў: НЭП – гэта ўсур'ёз і надоўга. І многія дзелавыя людзі таго часу у гэта паверылі. Не ведаеш, куды гэта Фавіш ракаўшчык з жонкай збіраюцца? З раніцы сёння рэчы з дому выносяць. Дык хто ж яны ў Пінск на польскую тэрыторыю да родзічаў едуць? Фавіш казаў, што тут яму рабіць больш нечага. Дык як так? А я чуў, што наадварот у яго справы наладзіліся. Бальшавікі яго на ўласны ж былы завод дырэктарам працаваць запрасілі. Няўжо што плёткі ўсё? Не плёткі гэта, так і ёсць. Ды толькі яго гэтая прапанова не прывабіла. Кажа, ад бальшавікоў цяпер усяго чакаць можна. Ну, можа яно і так. Спачатку адабралі завод, а цяпер кіраваць клічуць. Дзіва! Былога буйнога капіталіста Фавіша Ракаўшчыка, уладальніка вінакурнага завода ў Мінску і ўплывовага члена расійскага таварыства вінакурных заводчыкаў можна зразумець, незалежна ад таго, што ім кіравала, ці то пачуццё ўласнай годнасці, ці то звычайны інстынкт самазахавання. Аднак некаторыя з уладароў фамільных спраў такія прапановы ад бальшавікоў усё ж такі прымалі. Як, напрыклад, Барыс Рых, які пасля нацыяналізацыі ўласнага гваздзельнага прадпрыемства пэўны час працаваў на ім у якасці галоўнага інжынера. Аднак большасць буйных прамыслоўцаў, як і Фавіш Ракаўшчык, яшчэ пасля кастрычніцкай рэвалюцыі вырашылі пакінуць свае справы і з'ехаць за мяжу. І ўсё ж без дзелавой жылкі былых прадпрымальнікаў у справе адраджэння эканомікі савецкай уладзе было не абысціся. Да першых крокаў НЭПа ў прамысловасці можна аднесці два дэкрэты Савета народных камісараў ад 17 мая 1921 года. Адзін з іх меркаваў прыняць неабходныя меры да развіцця саматужнай і дробнай прамысловасці ў форме прыватных прадпрыемстваў або ў кааператыўнай форме і пазбягаць залішняй рэгламентацыі і залішняга фармалізму, які могуць стрымліваць гаспадарчы пачын індывідуальных асоб і груп насельніцтва. Адначасова спынялася нацыяналізацыя прамысловых прадпрыемстваў. Серыя дэкрэтаў была прынята па стымуляванні развіцця прамысловых кааператываў. Важным крокам было і рашэнне аб вяртанні пад прыватнае кіраванне і кантроль здачы ў арэнду тых прамысловых прадпрыемстваў, якія ўжо былі нацыяналізаваны, але якія дзяржава не магла падтрымліваць у рэнтабельным стане. 6 ліпеня 1921 года з'явіўся дэкрэт аб умовах здачы ў арэнду нацыяналізаваных прадпрыемстваў. Вяртаючыся ў знаёмую умову працы, прадпрымальнікі з надзеяй успрынялі новую эканамічную палітыку дзяржавы. Гарады і мястэчкі гудзелі чуткамі і здагадкамі, ішлі спрэчкі, абмяркоўваліся бліжэйшыя планы і канкрэтныя пачынанні. Варта адзначыць, што ўмовы арэнды нацыяналізаваных прадпрыемстваў для новых прадпрымальнікаў былі даволі памяркоўнымі. Тэрміны арэнды вызначаліся ад 2 да 5 гадоў, а арэндная плата бралася натурай у выглядзе пэўнага працэнта ад выпускаемай прадукцыі. Арандатары неслі адказнасць за ўтрыманне ў спраўнасці арэндаваных прадпрыемстваў і належнае забеспячэнне працуючых. Мясцовыя ўлады ў губернях і паветах паспяшаліся скарыстацца ўсімі гэтымі новаўвядзеннямі і пачалі здаваць прыватным асобам прадпрыемствы ў арэнду.
але, як правіла, дробныя, саматужнага і паўсаматужнага тыпу. Прычым арандатарамі часцей за ўсё станавіліся ранейшыя ўладальнікі. Яшчэ ў 1920 годзе на ўласныя сродкі ў Гомелі Гірш-Хенін і Альтер-Флеер пабудавалі паравы млын «Геркулес» з адным паставам. Працавалі самі без найму рабочай сілы, але ў тым жа годзе млын згарэў. У 1921 годзе яны пабудавалі новы. Але ўжо ў канцы года млын разам з іншымі млынамі такога тыпу быў перададзены пад ведамства Савета народнай гаспадаркі. У сярэдзіне ж 22 года улады апісалі маёмасць млына і па акце перадалі ў арэнду ранейшым яго гаспадарам. Арэнда была аформлена на 3 гады з умовай выплаты прадкому памол налога ў 540 пудоў жыта ў год. Доходы прадпрымальнікі атрымлівалі зусім невысокія, аднак вытворчасць развівалася. Хоць цяпер гэта быў ужо і не іх уласны млын, аднак працавалі з усёй адказнасцю. І вось у 1925 годзе, калі на млыне ўжо працаваў не адзін, а 3 паставы, гаркамунхоз разарваў дамову і перадаў млын гомельскаму дзяржаўнаму прадпрыемству «Чырвоны млынар». Ось і прагарэлі Гірш з Альтэрам. Нешта з гэтым млынам ім зусім не шанцуе. То пажар, то чырвоны млынар. Кажуць, Гірш апошнія грошы на гэты млын патраціў, а зараз хоць па свету ідзі, дзяцей няма чым карміць. Гора ды толькі, а я ж таксама хацеў сваю былую майстэрню ў арэнду браць, а цяпер дык і не ведаю, што рабіць. Што рабіць, што рабіць? Толькі ў калгас ісці і застаецца. Ды ну цябе к чорту з тваім калгасам! У канцы 1920-х гадоў сумны лёс напаткае і іншых малых і сярэдніх прадпрымальнікаў. Аднак пакуль не быў у самым разгары, дзелавыя людзі не гублялі надзеі. Прыватная ініцыятыва развівалася. Па сутнасці, у перыяд НЭПа кожны прадпрымальны чалавек пры наяўнасці стартавага капіталу мог арганізаваць уласную справу, адкрыць шынок ці рэстаран, уласную майстэрню, цэх, ды што заўгодна, куды меў права ўзяць на працу асоб межпрадпрымальных і зарабляць такім чынам грошы. Згодна з усесаюзным перапісам насельніцтва 1926 года агульная колькасць прадпрымальнікаў БССР вызначалася лічбай 839 719 чалавек. Большая колькасць з іх, 92%, была занятая ў аграрным сектары. Крыху больш за 5% уласнікаў прадпрыемстваў адносіліся да саматужна-рамесленнай прамысловасці, каля 2% займалася гандлем. На ўсіх астатніх прыходзілася менш за 1%. Прыватная вытворчасць у БССР гэтага перыяду была прадстаўлена ў асноўным невялікімі саматужнымі майстэрнямі. Вядома, што ў 1924 годзе прыватныя прадпрымальнікі атрымалі 8619 патэнтаў на стварэнне прамысловых прадпрыемстваў. Аднак адносна буйных заводчыкаў і фабрыкантаў на Беларусі ў гэты час налічвалася ўсяго 28 чалавек. На жаль, звестак аб тых нешматлікіх прадпрымальніках, якія пры савецкай уладзе рызыкнулі вярнуць ва ўласнасць буйныя прамысловыя прадпрыемствы, няшмат. У гэтым спісе такія прозвішчы, як Фрэйдман, гэта быхаўскі лесазавод «Энергія», Пайкін, Бешанковіцкі паравы млын, Павецкі, Мазырскі піваварны завод, Магілянская, Слуцкі медаварны завод, Эбер з мінскай тытунёвай фабрыкай «Турук». Як бачым, большасць гэтых уладальнікаў працавалі ў харчовай прамысловасці. Таксама ў арэнду прыватным асобам да сярэдзіны 1920-х гадоў былі здадзены такія цэнзавыя прамысловыя прадпрыемствы, як Бабруйскі лесазавод «Чырвоны дрэваапрацоўшчык», млын і лесазавод у мястэчку Стайкі Аршанскай акругі, вадзяны млын у мястэчку Бобр Барысаўскай акругі, 2 махоркавыя фабрыкі ў Мінску, а таксама шэраг цэнзавых гарбарных заводаў у Віцебску, Магілёве і гарадку. У той час, як адны прадпрымальнікі ўжо аднаўлялі свае справы або арандавалі чужыя прадпрыемствы, іншыя ў спробах вярнуць згубленую ўласнасць звярталіся да разнастайных мудрагелістых довадаў да дапамогі сваякоў. Іх лісты даходзілі да самых высокіх інстанцый. Але нават умяшанне ўплывоў у той час палітыкаў не заўсёды прыводзіла да чакаемага выніку.
У конце 1921 года былы ўладальнік адной з мінскіх літаграфій Зархін звярнуўся да самого старшыні ЦВК РСФСР Калініна з просьбай аказаць садзейнічанне ў вяртанні ва ўласнасць прадпрыемства. Яго ліст быў перададзены для разбору ў Мінск, прычым аказалася, што ён у сваёй заяве, дасланай для заключэння з Масквы, дапусціў відавочныя скажэнні фактаў і свядомую хлусню, у чым зрэшты ў свой час прызнаўся, даўшы ў гэтым пісьмовае тлумачэнне. Аднак вядома, што на гэтым прадпрымальнік не спыніўся і звярнуўся за дапамогай да сваіх сыноў, што былі ў той час палітработнікамі Чырвонай арміі. У ліпені 1922 года Зархіны накіравалі заяву Калініну. У ёй звярталася ўвага на тое, што іх былая майстэрня не мела ні наёмных рабочых, ні рухавіка і адносілася да саматужных, прычым асабліва падкрэсліваліся рэвалюцыйныя заслугі Зархіных перад савецкай уладай. Пісьмо дайшло да адрасата. І Калінін, які займаў ужо пасаду старшыні ЦВК СССР, напісаў рэзалюцыю. Старшыні беларускага ЦВК таварышу Чарвякову. Вельмі прашу разгледзець справу па сутнасці. І калі ёсць такая магчымасць, задаволіць. Улічваючы тое, што працаздольныя члены сям'і знаходзяцца ў Чырвонай арміі. У адказ на гэта было прынята рашэнне аддаць Зархіну прадпрыемства ў арэнду на льготных умовах. Але просьбіту гэтага падалося мала. Ён яшчэ раз нагадаў пра сябе і ў лістападзе 1922 года накіраваў у прэзідыум Савета народнай гаспадаркі БССР заяву аб вяртанні друкарскага абсталявання. Сваю просьбу ён матываваў так. У цяперашні час мае машыны не прыносяць рэспубліцы ніякай карысці. Поліграф аддзел у іх не мае патрэбы і машыны мае паламаныя падчас нацыяналізацыі і ржавеюць і пераўтвараюцца ў хлам. Таму на падставе дэкрэта УЦВК і СНК РСФСР, а таксама на падставе таго, што па ўсёй РСФСР адноўленая дробная прыватная ўласнасць і нават у нашай БССР у Бабруйску адкрыта прыватная літаграфія, пераканаўча прашу вярнуць мне мае машыны для саматужнай працы. Аднак развязка аказалася для Зархіна нечаканай. Справа была перагледжана, усе ранейшыя рашэнні аб арэндзе ануляваныя, а дэнацыяналізацыя была прызнана немагчымай з-за таго, што станкі ўжо былі перададзеныя савецкім установам. Гасціў я нядаўна ў брата ў Маскве. Зайшоў у краму, каб прымус сабе новы купіць. І ведаеш, каго я там сустрэў? Левінсона. Ён у гэтай краме сябе як гаспадар паводзіў, загады работнікам раздаваў. Гэта той, што іголкавую фабрыку трымае? А я-то думаю, чаго яго ў Віцебску ўжо даўно не відаць. Дык кажуць, у яго акрамя іголкавай фабрыкі цяпер шмат спраў. І парфумеру ў Маскве вырабляе, і мыла ў туле варыць. А цяпер вось, відаць, і прымусамі гандлюе. У яго дзелавая хватка, брат ты мой. Ён цяпер яшчэ багацейшы, чым да рэвалюцыі быў. На фоне невялікай колькасці буйных прыватных прамыслоўцаў тагачаснай Беларусі Уладзіміра Левінсона, уладальніка віцебскай ігольнай фабрыкі, можна лічыць нэпманам нумар 1. Яго прадпрыемства было, бадай, самым значным з усіх прыватных прамысловых фабрык. Як па ліку занятых асоб, тут працавалі 53 чалавекі, так і па асноўным капітале. У пачатку 1926 года ён складаў каля 72 тысяч рублёў. Даволі падрабязныя звесткі аб Уладзіміры Левінсоне можна знайсці ў даведцы аб яго крэдытаздольнасці.
Тут можна прачытаць, што ён ураджэнец Курлянскай губерніі. У мірны час меў у Гольденгену іголкавую фабрыку пад фірмай «Гіршман», якая была ў час вайны эвакуіравана ў Віцебск. У той жа час ён набыў другую аналагічную фабрыку і пры дапамозе абсталявання абодвух фабрык стварыў у Віцебску адно прадпрыемства вялікай магутнасці. У даведцы таксама адзначаецца. Вытворчай працай кіруе брат Уладзіміра Левінсона Юлій Рыгоравіч, які пражывае пастаянна ў Віцебску і які з'яўляецца негалосным удзельнікам справы. Уладзімір жа Левінсон цяпер пастаянна знаходзіцца ў Маскве, займаючыся рэалізацыяй прадукцыі фабрыкі і закупкамі сыравіны. Калі да іголкавай, парфумернай і мылаварнай фабрыкі дадаць яшчэ і металічную справу пад фірмай «Гандль Метал», неафіцыйным саўладальнікам якой быў Уладзімір Левінсон, то гэта яшчэ не ўвесь пералік спраў гэтага надзвычай прадпрымальнага Непмана. У сярэдзіне 20-х гадоў ён вырашае пашырыць свой іголкавы бізнес. Бярэ ў арэнду ў Маскве абсталяванне былой іголкавай фабрыкі Ліпоўскай і памяшканне было літаграфіі Худзякова, куды павінна было быць перанесена абсталяванне. Фабрыку меркавалася запусціць даволі хутка. Прадпрыемства павінна было быць даабсталявана машынамі, дасланымі з Віцебска. Тыя звесткі, якія мы сёння маем аб Уладзіміры Левінсоне, дайшлі да нашага часу дзякуючы працы канторы «Крэдыт-бюро». У пачатку 1920-х гадоў з ростам гандлёвага абарота паміж дзяржаўным, кааператыўным і прыватным сектарамі, узнаўленнем дзяржбанка і яго аддзяленняў на месцах, а таксама адраджэннем нармальных крэдытных адносін, узнікла неабходнасць мець дакладныя звесткі аб крэдытаздольнасці і камерцыйнай саліднасці розных прадпрыемстваў. Таму ў межах Савецкага Саюза ў 1923 годзе быў створаны інстытут «Крэдыт-бюро». Яго асноўнай мэтай было садзейнічаць насаджэнню здаровых формаў крэдыта і ахове апошняга ад недобрасумленных на яго замахаў. У студзені 1925 года аддзяленне «Крэдыт-бюро» было адкрыта і ў Мінску. Усе даведачныя дакументы «Крэдыт-бюро» рыхтаваліся па стандартным узоры, які дазваляў скласці дэтальную характарыстыку заёмшчыка. Прычым гаворка ішла не толькі аб яго фінансавым стане, але і аб яго дзелавых і асабістых якасцях, якія ўспрымаліся як адзінае цэлае ў рэпутацыі прадпрымальніка і ўяўляліся важнымі пры выдзяленні крэдыта. У некаторых запросах ад імя белканторы «Крэдыт-бюро» указывалася прама: «Просим выяснить все хорошие и дурные стороны лица и дела». Про Уладзіміра Левінсона ж у заключных словах даведкі «Крэдыт-бюро», якая захавалася да нашых дзён, значыцца: прадукцыя віцебскай іголкавай фабрыкі мае добры збыт на маскоўскім рынку. Сярэдні месячны абарот дасягае 4000 чырвонцаў. У камерцыйных колах Левінсон карыстаецца рэпутацыяй самавітага, вопытнага і даволі заможнага камерсанта, які заслугоўвае крэдыта на ўмераныя сумы. І гэта, бадай, усё, што вядома нам аб асобе і лёсе беларускага Непмана нумар 1. Часы Непа ў нейкай ступені можна параўнаць з ліхімі 90-мі мінулага стагоддзя. Многія, скарыстаўшыся эканамічнай вольніцай, зараблялі як маглі. Існуе меркаванне, што эпоха Непа нарадзіла не аднаго падпольнага мільянера. Безумоўна, ніякіх афіцыйных дакументаў і звестак аб гэтым не існуе. Такая інфармацыя хутчэй нагадвае гарадскія легенды. І тым не менш, згодна адной з такіх легенд, адзін з падпольных Непманаў-мільянераў жыў у Гомелі. Вось часы насталі. Яшчэ нядаўна людзі з галадухі мёрлі. А зараз праз аднаго Непманы. І пры грошах. Мабыць, і мне варта шынок які адкрыць, а? От дзіва знайшоў. Хіба ў нас шынкоў мала? Пад кожным тэлеграфным слупам зараз па шынку стаіць. Глядзі, не прагадай. Вінакурняў хапае, шынкоў таксама, млыноў ды кузняў на 2 гарады хопіць. А мне чым займацца? Хоць ты ў труну кладзіся. О, братка, труна цяпер на дарозе не валяецца. Трэба за майстрам ехаць ажно пад Брагін. Будзе ўжо выгадней проста так у зямлю легчы. Чакай, дык кажаш, у Гомелі ніхто труну мне не змайструе?
Не, як стары Мойша памёр яшчэ да рэвалюцыі, дык і... Бяры чарнільніцу і аркуш паперы. Што такое? Пішы, закупіць дошак і 10 пудоў цвікоў. Цяпер я ведаю, чым займуся. Кажуць, што звычайны вясковы беларус з вёскі Баршчоў Карэчыцкага раёна Гомельскай вобласці Мікола Вітаўтаў, якому ў часы НЭПа было ўжо за 50, зарабіў свой мільён на пахавальнай справе. Труны ён рабіў для ўсіх, ад вялікіх начальнікаў да непісьменных сялян. Прычым, як таленавіты бізнесмен, якасна пашыраў спектр паслуг для мэтавай аўдыторыі. Акрамя асартыменту сваёй прадукцыі, якасці і кошту, арганізоўваў месцы на ўсіх гомельскіх могілках і нават аркестр. Адным словам, быў ён чалавекам надзвычай неабходным. А таму не пацярпеў, нават здолеў захаваць свой капітал, калі саветы пачалі згортаваць НЭП. Аднак жыў увесь час падпольны мільянер даволі сціпла. Кажуць, што нават пахавалі яго ў старенькім паліто. У перыяд НЭПа ішло актыўнае аднаўленне і стварэнне новых дзяржаўных фабрык і заводаў. З 1922 па 1927 год было пераабсталявана і пашырана 119 прадпрыемстваў. Сярод іх заводы «Энергія», «Метал» і шпалерная фабрыка ў Мінску, запалкавая фабрыка «Бярэзіна» і шклозавод у Барысаве, лесазаводы ў Бабруйску і льнапрадзільная фабрыка «Дзвіна» ў Віцебску, кандытарская фабрыка ў Гомелі і гваздзільны завод «Чырвоны кастрычнік» у Оршы. Да канца 1925 года валавы прадукт прамысловасці ў Беларусі перавысіў узровень 1913 года на 28,5%. Нягледзячы на некаторыя поспехі ў развіцці прамысловасці рэспублікі, яе магчымасці да далейшага пашырэння вытворчасці былі не такімі маштабнымі, як таго вымагала ўсесаюзная індустрыялізацыя. Да таго ж бальшавікі разумелі, што іх спроба аб'яднаць прынцыпы сацыялістычнага і капіталістычнага гаспадарання магла сарваць план пабудовы сацыялізму. І НЭП пачалі згортваць. Так, ужо ў 1926 годзе быў узяты курс на павелічэнне падаткаў, адзяржаўленне дробнай вытворчасці і гандлю. Рэзка скарачаўся грашовы і таварны крэдыт прыватнікам, касаваліся арэндныя дагаворы. Гэта прывяло да запаволення дзейнасці прыватных, прамысловых і гандлёвых прадпрыемстваў. Толькі за адзін 1927-28 справаздачны год колькасць прыватных гандлёвых прадпрыемстваў зменшылася больш чым на 5000. Атрымалася, што НЭП, які Ленін абвяшчаў сур'ёзы надоўга, на справе быў часовым адступленнем бальшавікоў у эканамічнай сферы. Яны выкарысталі капітал буржуазіі і досвед прыватнікаў, каб стварыць умовы для сацыялістычнага будаўніцтва. Гэта быў тактычны манеўр, а не змена стратэгічнага курсу бальшавікоў у будаўніцтве сацыялізму. Глядзі, як жонка нашага суседа Непмана ізноў разадзелася. Я ўжо з ліку збілася яе футры лічыць. І няўжо гэта яны столькі на малаварні сваю зарабляюць? І не кажы, грошы ў іх куры не клююць. Кожны дзень толькі і чую за сцяной гулянкі іхнія. І калі яны ўжо нашу кроў піць перастануць буржуі гэтыя. Вот ужо ўзяліся косткі людзям перамываць. Што яны вам дрэннага зрабілі? Што малаварню арандавалі, ды грошы зарабляюць? Дык гэта іх справы. А ты чаго за іх заступаешся? Мабыць, таксама ў Непманы мецеш. Чула я, што брат твой шынок адкрываць надумаў. А хоць бы і так. Брат мой сумленны чалавек, а грошы зарабляць гэта зараз нікому не забараняецца. Сацыяльны партрэт Непмана быў даволі разнастайным. Пачынаючы ад селяніна, які гандляваў лішкамі прадукцыі сваёй гаспадаркі, і кустара-рамесніка, які разам са сваёй сям'ёй працаваў з раніцы да ночы, да махляроў і прайдох, якія выйшлі ў свет пад маркай прадпрымальнікаў. Аднак савецкая прапаганда тых часоў сфарміравала адназначны вобраз Непмана-буржуя, ганарыстага і фанаберыстага, які прагне багацця, лёгкага жыцця і не надта клапоціцца аб патрэбах працоўнага народа.
Менавіта такі Непман быў героем карикатур і фельетонаў у савецкай прэсе. Дзеля справядлівасці варта адзначыць, што падобныя тыпажы і сапраўды сустракаліся, асабліва ў буйных гарадах Савецкага Саюза. Жылі яны ў раскошы і вялі сябе задзірліва, арганізоўвалі падпольныя казіно і дамы спатканняў, трацілі грошы на рэстараны ды іншыя забавы. Адным словом, жылі на поўную катушку, можа ад таго, што прадчувалі сваё кароткае шчасце. Шчасце Непманаў аказалася нядоўгім. Час зманлівай эканамічнай вольнасці з яго асобамі і героямі адышоў у нябыт. Быў узяты курс на актыўную індустрыялізацыю. Тэхніка вырашае ўсё. Такім быў лозунг першай савецкай пяцігодкі, якая стартавала ўжо ў 1928 годзе. У краіне пачыналі пісаць новую гісторыю.